Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашым шаноўным экспертам, гостцем, палітычным аглядальнікам і гісторыкам Александром Фридманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем з глобальнага, з таго, што ўплывае фактычна на жыццё усяго свету. Гэта тое, што адбываецца у Армузскім праліве, у вайне паміж США і Ізраілем з аднаго боку, Іранам з другого боку. Як вы ацэньваеце сітуацыю? Ці можна верыць, ці спадзявацца на тое, што баявыя дзеянні будуць спыненыя, вайна можа быць спыненая і Армузскі праліў будзе адкрыты для судаходства? Спадзявацца, гэта гісторыя, канешне, такая. Зараз сітуацыя асабліва незразумелая, шмат што залежыць ад таго, якім чынам будуць адбывацца, ці ўвогуле будуць адбывацца перамовы паміж Іранам і Злучанымі Штатамі, чаго яны дасягнуць. Па-ранейшаму пазіцыі бакоў яны вельмі адрозніваюцца. Тое, што мы маем на дадзены момант, гэта тое, што Злучаныя Штаты і Іран дамовіліся пра тое, каб увогуле на дадзены момант спыніць баявыя дзеянні. То бок баявыя дзеянні спынілі, але пакуль на умоваў канкрэтных іх няма. Мы бачым пакуль две рэчы. Першае, тое, што баявыя дзеянні нібыта спынены, і тут ключавое слово нібыта, бо тут яны працягваюцца. У той ці іншай ступені яны працягваюць тое, што мы, напрыклад, учора назіралі у персідскай затоцы супраць краінаў, супраць таго ж Кувейта, Саудаўскай Аравіі і іншае. Іранцы, канешне, сцвярджаюць, што яны гэтага не рабілі, але ўсё ж такі факт застаецца фактам, удары былі нанесены. Гэта першы момант. Другі момант, Ізраіль працягвае сваю аперацыю супраць Лівана. Хай і не так, як актыўна, як ізраільцяне жадалі бы, больш асцярожна, так памовіць, каб не сапсаваць фон для перамоваў Злучаных Штатаў і Ірану, але спыняцца Ізраіль, прынамсі, зараз яшчэ не збіраецца. Так што ў гэтым сэнсе гісторыя насамрэч працягваецца. Умовамі для таго, каб увогуле напачаліся гэтыя перамовы, іх было две. Гэта спыненне баявых дзеянняў супраць Ірану, яны больш-менш спыніліся, і таксама дзеянні Ірана супраць іншых, яны таксама больш-менш, хаця, канешне, куды менш, чым больш. Іншае, што тычыцца Армузскага праліва, у які накірунак гэта ідзе, пакуль не зразумела. Бо тое, што амерыканцам Іран абяцаў паводле Трампа, Іран не выконвае. Іран сцвярджае свайго боку, што тое, што яму абяцалі Злучаныя Штаты, прынамсі тое, што будуць спынены баявыя дзеянні Ізраіля, аперацыя Ізраіля у Ліване будзе спынена, гэта таксама не выконваецца. Так што сітуацыя, яна вельмі хісткая. Напэўна, больш можна будзе сказаць пасля таго, як адбудзецца хаця першы раунд гэтых перамоваў. Мне падаецца, што бакам будзе вельмі цяжка знайсці тут нейкае выйсце, знайсці нейкую магчымасць, паколькі іх стаўленне, іх адносіны, іх успрыманне, іх жаданні вельмі моцна адрозніваюцца. Так што я не выключаю, што гэтыя перамовы будуць скончаны без нейкага выніку, як гэта было яшчэ і да вайны, і аперацыя Злучаных Штатаў можа быць працягнута. Такое развіццё падзею я б не выключаў. Калі казаць пра увогуле плюсы-мінусы для трэціх краінаў, якія ускосна мелі дачыненне да ўсёй гэтай сітуацыі. Я маю нават зараз не пра краіны персідскай затокі, а скажем пра Кітай, пра Расію, пра Беларусь, урэшце рэштаў. Вот як на іх уплывае гэтая сітуацыя і альбо адзін, альбо другі сцэнар развіцця падзеяў, як для іх ён будзе. То бок, калі браць, да прыкладу, Расію, хтосьці казаў, што вось зараз, калі адцягнутая ўвага ЗША на гэтыя баявыя дзеянні, то Расія можа скарыстацца ва ўкраіне гэтай сітуацыі. Выглядае так, што не скарысталася. Можа, нават Украіна скарысталася гэтай сітуацыю ў пэўным сэнсе. Але для Беларусі што? Для Китая што? Як это выглядае? Як там складаюцца гэтыя канфігурацыі?
Давайте паспрабуем прайсці па ўсім краінам і канешне перш за ўсё па тым краінам якія вы узгадалі. Што тычыцца Ізраіля, Злучаных Штатаў і Ірана, то перш за ўсё Злучаных Штатаў і Ірана, то я б тут не спяшаўся бы з высновамі. Пакуль абсалютна не зразумела, што ў рэшце рэшт будзе. То бок амерыканцы, што зрабілі амерыканцы? Амерыканцы спынілі баявыя дзеянні і дазволілі Ірану захаваць твар. Тое, што зараз прасоўвае іранская прапаганда, гэта тое, чым яна тлумачыць увогуле гэтае рашэнне пайсці на перамовы з амерыканцамі. Яны ж не жадалі, яны ж гэта выключалі. Так што пакуль амерыканцы гэта зрабілі, так бы мовіць, даць яшчэ адзін шанец перамовам. На што настойвалі такія партнёры Злучаных Штатаў, як Пакістан, Егіпет, Турцыя. Добра, Трамп гэты шанец дае. Зараз будуць адбывацца гэтыя перамовы, і пасля іх будзем глядзець пра далейшыя падзеі. Я пакуль не хацеў бы тут вызначацца, хто перамог, а хто не перамог, бо гэта непэўная сітуацыя. З аднаго боку, іранскі рэжым па-ранейшаму існуе, гэта факт. Так што таму іранцы абвяшчаюць сябе пераможцамі. Армузскі праліў яны кантралююць, таму яны могуць абвесціць сябе пераможцамі. Але з другога боку, давайте паглядзім на ваенную магутнасць Ірана. Што ўяўляе сябе Іран сённяшні пасля гэтага месяца? Што адбылося там? Што ён страціў эканамічна? І якая военная прамысловасць, якой нанесена велізарная шкода. Таму калі Трамп заяўляе пра тое, што мы разграмілі Іран у тым накірунку, ён таксама мае рацыю. Канешне, у гэтым канфлікце і іранскі бок, і амерыканскі яны значна перабольшваюць свае дасягненні. Ідзем далей. Што тычыцца Ізраіля? Ізраіль ніколі не хаваў, што задача Ізраіля з'яўляецца змена ўлады ў Іране. Не касметычная, як это Трамп, там адных замянілі на іншых. Не, Ізраіль хацеў бы дабіцца існавання зусім іншага рэжыма ў Іране. Гэтая мэта дасягнута? Не, гэтая мэта не дасягнута. Але з другога боку, ваенны патэнцыял Ірана сённяшні, ён ужо не такі, як ён быў на пачатку гэтай вайны. Лёс ядзернай зброі, балістычных ракетаў, гэта пакуль адкрытае пытанне. Калі сапраўды Іран адмовіцца ад ядзернай зброі і будуць абмежаванні на балістычныя ракеты, то, над чым настойваюць амерыканцы і ізраільцяне, то можна будзе сказаць, што Ізраіль таксама дасягнуў поспехаў. Акрамя таго, зараз Ізраіль выкарыстоўвае час, каб правесці аперацыю супраць Хізбаллы ў Ліване, і на гэтым напрамку таксама дасягае стратэгічных поспехаў для сябе. Далей, краіны Персідскай затокі. Зараз яны атрымалі пэўную палёгку, у тым сэнсе, што не наносяцца удары з іранскага боку, але пакуль для іх усё залежыць ад таго, на якіх умовах эта вайна ўрэшце рэшт скончыцца, як будзе з Армузскім пралівам і іншае, якая будзе прысутнасць Злучаных Штатаў у рэгіёне. Так што для іх у пэўным сэнсе пазітыўнае гэта тое, што на дадзены момант няма баявых дзеянняў. Калі, аднак, Злучаныя Штаты пагадзяцца на значную колькасць іранскіх умоваў, напрыклад, тое, што Армузскі праліў па-ранейшаму цалкам пад кантролем Ірана, і Іран выкарыстоўвае яго ў якасці інструмента ціску. Калі Іран захавае тыя жа балістычныя ракеты і іншае, калі Іран, можа, нават атрымае нейкія грошы праз адмену санкцый, якія дазволяць адбудаваць уласную ваенную прамысловасць, тады можна будзе сказаць, што сітуацыя краіны ў Персідскай затоцы не палепшылася, а толькі пагоршылася, прычым істотна пагоршылася. Хто выйграе насамрэч зараз у моманце? Гэта краіны-пасярэднікі. Яны падвышаюць сваю палітычную вагу, і гэта ў іх досыць добра атрымліваецца, асабліва ў той краіны, якая да апошняга часу, нягледзячы на тое, што з'яўляецца краінай з ядзернай зброяй, вось такой вагі не мела. Гэта Пакістан. То бок для Пакістана гэта сапраўды в пэўным сэнсе зорны час. Для Егіпта і для Турцыі яны выступаюць у якасці пасярэднікаў, але ўсё ж такі у цэнтры ўвагі менавіта знаходзіцца Пакістан. Ідзем далей. Калі паглядзець на еўрапейскі бок, то еўрапейцы апынуліся ў вельмі цяжкім становішчы. Я маю на ўвазе і Еўразвяз, і Великабрытанію. Усе еўрапейскія партнёры Злучаных Штатаў. Стасункі з ЗША пагоршыліся, прычым істотна пагоршыліся. Нават ідзе дыскусія зараз пра тое,
ці застануцца Злучаныя Штаты ў Еўропе, Злучаныя Штаты ў НАТО, а уявіць себе НАТО без Злучаных Штатаў гэта ўжо зусім не тое будзе НАТО, і дзе нават гаворка про тое, што нейкія военные базы Злучаных Штатаў могуць быць зачыненыя. І нават была інфармацыя про тое, што Трамп, магчыма, перадумае і не будзе пастаўляць зброю праз НАТО Украіне, якую аплочваюць еўрапейцы. Ну, я думаю, гэта перабольшана насамрэч, бо для Трампа тут гэта крыніца заробку. Злучаныя Штаты гэта ж не падарункі, якія робяць амерыканцы. Гэта зброя, якую еўрапейцы аплочваюць. І прычым плоцяць яны за гэта вельмі добра. Там кошты яшчэ вось якія, так што зарабляюць насамрэч яны досыць добра на гэтым. Гэта першы момант. Вось. Што тычыцца астатняга, што тут можна было бы ў гэтым сэнсе абмеркаваць. Я маю на ўвазе іншыя краіны. Тую ж Расійскую Федэрацыю. Ну, з пункту гледжання Расійскай Федэрацыі Расія атрымала куды менш, чым яна магла атрымаць у гэтым выпадку. Гэта досыць відавочна. Для Расійскай Федэрацыі гэта была відавочная, цікавая, вельмі насычаная магчымасць. Яны зарабілі дадатковыя грошы на нафце, прычым кошты былі вельмі такія добрыя, і нават па тым, што у прэсе з'яўлялася, там гаворка нават шла пра 2 мільярды ці ў такім памеры ад таго, што Расія магла зарабляць на працягу гэтага часу. Акрамя таго, увагі на Украіну звярталі куды менш, і Расія магла скарыстацца гэтай магчымасцю, каб палепшыць сваю сітуацыю на фронце. Сітуацыю яны не палепшылі, грошы зарабілі, так, але сітуацыя на фронте для Расіі істотна не палепшылася, грунтоўна не палепшылася. То бок яны, я б сказаў так, на сённяшні момант сітуацыі не скарысталіся у сваіх мэтах. Не скарысталіся. Што тычыцца Лукашэнкі, то нешта ён, канешне, атрымаў у прапагандысцкім сэнсе, што на баку Ірана застаўся, спрабаваў сябе прэзентаваць як нейкага пасярэдніка, які там можа быць медыатарам альбо удзельнічаць у развязванні канфлікту, і зараз сцвярджае, што ягоныя прапановы былі прыняты, но насамрэч гэта выглядае досыць смешна. Перад Лукашэнкам уся гэтая сітуацыя паставіла шмат пытанняў. І гэта пытанне перш за ўсё пра стасункі са Злучанымі Штатамі. Як яно будзе далей са Злучанымі Штатамі, якія паводзяць сябе зараз вось у свеце так і навязваюць, імкнуцца навязаць усяму свету менавіта свае правілы. І з даверам у такіх умовах, ну, справа выглядае досыць цяжка. Так што у пэўным сэнсе Лукашенко таксама ускосна заробіць праз Расію на дадатковых коштах на нафту, але ізноў жа гэта не такія нефундаментальныя, не лёсавызначальныя гісторыі. Пытанне ў працяг гэтай тэмы ад нашага гледача ад Бронкс Новак, нік такі, праз данат зададзенае пытанне. Дзякуй вялікі, што звяртаецеся і карыстаецеся такой магчымасцю. Пытанне: чаму Еўразвяз і краіны Еўразвяза ніяк не ўдзельнічаюць у разблокіроўцы Армузскага праліва? Гэта ж сапраўды паказвае іх як сабаку, якая брэша, але не кусае. Іранскі рэжым дрэнны, але мы нічога рабіць не будзем, тое ж і з Украінай. Пытанне насамрэч яно непростае, і яно ў еўрапейскім кантэксце вельмі цікавае. Ну, па-першае, якая аргументацыя ў еўрапейцаў? Яна пра тое, што мы не пачыналі гэтую вайну, мы не маем ніякага стаўлення да гэтай вайны, у нас усё было больш-менш добра там у гэтым напрамку да гэтай вайны. Потым прыйшоў Трамп, ён гэтыя стасункі разбурыў, і вось зараз у нас узніклі праблемы. То бок Трамп сам гэтыя праблемы справакаваў, і ён чакае, што мы прыйдзем, будзем яму дапамагаць. Прынцып еўрапейскі: ты, Трамп, гэта зрабіў, цябе і вырашаць. А у Трампа іншы прынцып. Ён кажа: вам гэта патрэбна, вы залежныя ад гэтага, ад армузскай гісторыі. Вам гэта патрэбна, гэта вашая нафта, калі ласка,
все, забирайся, гэта мяне не цікавіць, я не абавязаны для вас гэта зрабіць, у вас узніклі праблемы, ну хай сабе і праз маю актыўнасць, праз мае дзеянні, але у вас узніклі праблемы, вырашайце гэтыя праблемы неяк самі. Якія магчымасці у еўрапейцаў ёсць? Ну можна паспрабаваць вырашыць гэтае пытанне ваенным чынам. Гэта значыць ісці на прамы канфлікт з Іранам, гэта значыць уцягвацца ў гэтую вайну, альбо з вялікай верагоднасцю уцягвацца ў гэтую вайну. Еўрапейцы гэтага не жадаюць. Яны не жадаюць, яны падкрэслівалі, бо яны не жадаюць стаць часткай гэтай вайны. Другі момант, і выглядае так, што да гэтага еўрапейцы схіляюцца, гэта нейкім чынам пачаць перамовы з Іранам і можа пайсці ў пэўных пытаннях насустрач Ірану, то бок вырашыць гэта нейкім кампрамісным шляхам. Калі гэта будзе вырашацца такім чынам, гэта будзе на карысць Ірану, бо ён на гэтым відавочна будзе зарабляць і будзе адпаведным чынам ставіцца да еўрапейскіх краінаў, што калі вы бо іранскае кіраўніцтва разумее толькі адну мову, толькі мову сілы. Той, хто моцны, таго яны паважаюць. Той, хто слабы, не заслугоўвае аніякай павагі. Ну і адпаведным будзе стаўленне да еўрапейцаў. Таму, дарэчы, у гэтым рэгіёне такія краіны, як Саудаўская Аравія, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Бахрэйн, Кувейт, у сённяшняй сітуацыі яны настойваюць на том, каб Ірану зрабілі балюча. Бо яны ведаюць для сябе, што калі Ірану не будзе балюча, калі Іран выйдзе з гэтай сітуацыі пераможцам, ён будзе навязваць сваю волю. З гэтым Іранам, з гэтым сённяшнім рэжымам будуць велізарныя праблемы. У еўрапейцаў іншы падыход. Моц мы дэманстраваць не будзем, ну давайте паспрабуем дамовіцца. Калі Трамп за гэтым назірае, я думаю, што гэта толькі яшчэ раз ягоныя думкі падмацоўвае пра тое, што еўрапейцы несур'ёзныя партнёры і што ўспрымаць іх як партнёраў, вось такіх, на якіх можна разлічваць, у гэтым сэнсе не выпадае. Але я ізноў жа хачу падкрэсліць, што ў еўрапейскай пазіцыі ёсць свая логіка. Гэта не толькі слабасць. Галоўны пункт ён у чым заключаецца? Мы не пачыналі гэтую вайну. Як дарэчы, федэральны канцлер Мерц адкрыта кажа, мы не жадалі гэтай вайны. Трамп гэтую вайну пачаў, зрабіў то, што ён зрабіў, і зараз ад нас чакае, што мы прыйдзем і станем часткай гэтай вайны. Мы з часткай гэтай вайны станавіцца не жадаем. Ну хай сабе і страцім твар праз тое, што не жадаем, але лепш страціць твар, чым страціць уласных салдатаў. Вось да твару як Еўросаюза, так і Нямецчыны канкрэтна. ЕС павінен зноў адкрыць дыпламатычныя каналы з Лукашэнкам. Для яго Еўросаюз быў бы больш натуральным партнёрам. Такую заяву ось у чарговы раз зрабіла Марыя Калеснікава ў інтэрв'ю нямецкаму выданню ТАСС. Ну яна прыгадала далей пра тое, што фактычна канцлерка Меркель была апошнім палітыкам, якая, ну, нямецкім прынамсі, а можа там і еўрапейскім, якая кантактавала з Лукашэнкам, і кажа яна, магчыма, патрэбна новая спроба. Як вы ставіцеся да вось гэтай тэзы? Па-першае, магчыма, патрэбна новая спроба. Вось з боку Нямецчыны найпершы раз яна зараз у Нямецчыне і нямецкаму выданню дае гэтае інтэрв'ю. Вось Мерц гатовы, не гатовы, ну і ўвогуле пра змену там, скажем, адносінаў дыпламатычных, адкрыцця дыпламатычных каналаў з боку Еўросаюза. Ну, калі не памыляюсь, ўсё ж такі апошнім еўрапейскім кіраўніком, які напрамую кантактаваў з Лукашэнкам, быў прэзідэнт Францыі Макрон. Ну так, да. Адразу пасля пачатку так званай спецыяльнай вайсковай аперацыі расійскай, і там гаворка ішла пра тое, каб вайна не распаўзлася і на далейшай тэрыторыі. Што тычыцца Мерца? Ну, Мерц вядомы тым, і ён не першы канцлер
сістэматычна. Ён калі плануе нейкія знешнепалітычныя рашэнні альбо там паездкі ці ў Кітай, Злучаныя Штаты і іншае, ён звяртаецца да экспертаў. Тут трэба адзначыць, што экспертныя меркаванні яны для Мерца яны заўсёды цікавыя. Не факт, што ён прыслухоўваецца, але ён прынамсі іх выслухоўвае. Давайте вось мы просто уявім сябе такую сітуацыю, ну можа гэта не вельмі так прыгожа выглядае з майго боку, але ўсё ж таки, ну хай у якасці эксперыменту. Калі б мяне Мерц запрасіў бы і задаў бы мне гэтае пытанне, ці мэтазгодна вось размаўляць з Лукашенко? І мне была б магчымасць выказаць сваё меркаванне, я перш за ўсё задаў бы Мерцу пытанне. Якія у вас мэты? Калі вашымі мэтамі з'яўляецца вызваленне палізняволеных у Беларусі, калі вашымі мэтай з'яўляецца, ну, можа, ў нейкай ступені палягчэння сітуацыі на мяжы, то, канешне, мае сэнс Лукашенкам паразмаўляць, бо гэта адзіны чалавек, які там вырашае пытанні. І тое, што такія парады робіць Марыя Калеснікава, гэта цалкам слушна. Ну, гэта яе ўласны лёс. Калі не прэзідэнт Трамп і не ягоная прамая дыпламатыя з Лукашенкам, каб не было гэтай камунікацыі і не было гэтых здзелак, ну, хутчэй за ўсё, Марыя Калеснікава па-ранейшаму бы знаходзілася за кратамі без аніякіх рэальных шансаў выйсці на волю. Так што яна знаходзіцца зараз на волі, дзякуючы таму, што Злучаныя Штаты выбралі для сябе вось гэты шлях дыпламатыі, шлях размовы з Лукашенкам не для таго, каб вызваляць палізняволеных. Там гаворка ішла пра эканамічныя, палітычныя пытанні, пытанні вайны ва ўкраіне, гэта ўсё вядома. Дык вось, калі вы жадаеце паспрабаваць вызваліць палізняволеных у Беларусі, ну, тады мае сэнс з Лукашенкам паразмаўляць. Ну, дарэчы, не на такім узроўні, а ішла камунікацыя, калі вызвалялі, напрыклад, таго ж Рыка Крыгера, грамадзяніна Германіі, які быў затрыманы ў Беларусі і апынуўся на волі ў выніку гэтай вялікай здзелкі паміж Германіяй, Злучанымі Штатамі і Расіяй. Ну, хіба ж тады нямецкі МЗС не размаўляў сваімі беларускімі калегамі? Так, гаворка ішла пра лёс грамадзяніна Федэратыўнай Рэспублікі, і яго трэба было вызваляць, яму пагражала ў Беларусі смяротнае пакаранне. Таму і гэтыя размовы яны вяліся. Калі б Мерц, напрыклад, патэлефанаваў Лукашенку, можна было б дамовіцца пра тое, каб вызваліць пэўную частку палізняволеных. Але ж мы ведаем прынцыпы працы Лукашенко. Лукашенко ж так проста не робіць. Гэта ў выпадку з амерыканцамі ён робіць інвестыцыі ў стасункі. Першапачаткова нават вызваляў людзей, не атрымліваючы нічога, толькі каб амерыканцы працягвалі дыялог. Будзе ён так працаваць з еўрапейцамі? Думаю, што так з еўрапейцамі ён працаваць не будзе. Бо павагі да еўрапейцаў куды менш, даверу таксама куды менш, чым да амерыканцаў. Таму з Лукашенкам паразмаўляць, ну гэта значыць выслухаць прапанову нейкай здзелкі, што мы там вызвалім столькі палізняволеных, а вы адменіце тыя і тыя санкцыі. Калі вы на гэта згодны, калі вы гатовы пайсці вось такім шляхам, можна з Лукашенкам паразмаўляць. Калі вы жадаеце вырашаць фундаментальныя пытанні, якія адпавядаюць перш за ўсё нацыянальным інтарэсам Федэратыўнай Рэспублікі, то бок, калі вы пытанні нелегальнай міграцыі жадаеце абмяркоўваць, альбо пытанні арэшніка, ядзернай зброі, якая знаходзіцца ў Беларусі. Тут у выпадку Беларусі выпадак ён асаблівы для Германіі. Не трэба ж забывацца пра нямецкіх вайскоўцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. І калі будзе агрэсія супраць Літвы праз тэрыторыю Беларусі альбо з удзелам беларускіх вайскоўцаў, гэта адразу прамы канфлікт не толькі паміж Літвой і Расіяй альбо Беларусю, гэта таксама канфлікт і Германіі, бо я не хачу зараз нават брацца за гэты кантэкст НАТО, ён незразумелы зусім у сённяшніх умовах, калі вось такія дыскусіі вакол лёса НАТО ідуць. Але нямецкія вайскоўцы знаходзяцца там, то бок яны будуць у гэтым выпадку абавязаны абараняць Літву. То бок ёсць пра што насамрэч паразмаўляць.
размаўляць. Але пытанне ў тым, ці вырашае гэта Лукашенко, калі б маё меркаванне спросілі про тое, ці мае сэнс Лукашенкам абмяркоўваць ядерную зброю, арэшнікі, магчымую агрэсію і іншае, не, бо гэта не ягоныя пытанні. Так что тут гэта не ягоныя пытанні, за гэтымі пытаннямі стаіць Расійская Федэрацыя. Так что гэта тут пытанне таго, што цікавіць. І я упэўнены, што пытанне палізняволеных, калі запытацца федэратыўны урад Федэратыўнай Рэспублікі, яны вам, конечно, скажуць, гэта важное пытанне. Так, мы дамагаемся вызвалення палізняволеных, гэта ўсё патрэбна, і мы будзем рабіць усё належнае, але калі гаворка пачынаецца пра такія сделкі, у мяне няма адчування, што Германія альбо іншыя краіны еўразвяза на такія сделкі гатовыя пайсці. Бо прынцып наступны: санкцыі былі уведзены за адпаведныя рэчы. Знікае прычына для санкцыяў, адмяняюцца санкцыі. Перастала б Беларусь падтрымліваць Расію ў вайне Расіі супраць Украіны, ну можна было б весці гаворку пра адмену пэўных санкцыяў і іншае. Так что размаўляць дзеля таго, каб размаўляць, я не думаю, што Мерц гэта будзе рабіць. Ну і шансы я вялікіх не бачу. Ведаеце, Мерц не размаўляў, урад Мерца ўжо амаль год. Ўжо амаль год Мерц кіруе урадам Федэратыўнай Рэспублікі. Ён да гэтага часу не размаўляў ніводнага раза з Пуціним. Прынцыпова не размаўляў, бо не лічыць гэта патрэбным. І ў сённяшніх умовах не лічыць патрэбным. Ну так навошта яму размаўляць з Лукашенком? Хто такі Лукашенко? Калі ты не размаўляеш нават з Пуціним, не жадаеш размаўляць, так навошта размаўляць з Лукашенком? Так что я думаю, што ў бліжэйшай перспектыве, калі не будзе нічога надзвычайнага, Мерц да гэтай парады не прыслухаецца. Ну вось про Мерца это добра, калі ён эксперта Фрыдмана запросіць паслухаць яго меркаванне, а калі я думаю, что яго хапае экспертаў. Ну я образно кажу, хотя я б, калі б у мяне была такая магчымасць, то я б Мерцу параю прыслухацца да меркавання эксперта Фрыдмана. А калі ён запросіць по рэкамендацыі МЗС Бабарыку ці Калеснікаву, тое ж самае, за якіх МЗС Нямецчыны впісаўся, і каб яны вот выкажуць вось ну такое меркаванне. То бок наколькі ўсё ж таки, то як вы і сказали, выслухае, але ці прыслухаецца яшчэ не факт. А я б, шчыра кажучы, я б задавальні на месцы Мерца, я б задавальненнем сустрэўся бы з Бабарыкам і з Калеснікавай, і каб пачуць гэтае меркаванне. Гэта заўсёды важна. І акрамя таго, я бы зрабіў гэта быў бы вельмі важны сімвалічны жэст. Гэта быў бы жэст падтрымкі тых людзей, якія з кантэксту 20-го году, якія ў Беларусі змагаліся за свабоду супраць гэтай дыктатуры і пацярпелі ад гэтага. Таму гэты крок быў цалкам слушны, і слухаць розныя пазіцыі і розныя меркаванні гэта патрэбна, гэта выдатна. Я тут трошки ўсё ж таки пра іншае. Спадарня Калеснікава і спадар Бабарыка, яны разважаюць, і цалкам слушна, дарэчы, разважаюць з пункта гледжання вызвалення палізняволеных. Калі я дакладна разумею спадарню Калеснікаву, яна кажа, што прыярытэтам з'яўляецца вызваленне палізняволеных і тое, каб Беларусь не страціла сваю незалежнасць. Гэта беларускі погляд, беларусацэнтрычны погляд у гэтым сэнсе. Усё як мае быць. Просто той погляд нямецкіх уладаў, ён мне падаецца іншым. Там галоўнае, там калі гаворка ідзе пра дэмакратызацыю, нейкія перспектывы і калі, інакш скажу, калі запытацца у нямецкіх чыноўнікаў, топ-чыноўнікаў, ці згодны вы з тым, што палізняволеныя павінны быць на волі і што Беларусь павінна заставацца незалежнай дзяржавай, ну, канешне, яны вам падкрэсляць, што гэта сапраўды ў інтарэсах Федэратыўнай Рэспублікі. Іншыя пытанні пачынаюцца, калі ты ідзеш у трошки іншым напрамку. А ці рэальна дасягнуць гэтых мэтаў? А калі дасягнуць гэтых мэтаў, то які і на якіх умовах? Вось тут насамрэч і пачынаюцца праблемы.
бо ізноў жа федэральны канцлер Германії гэта кіраўнік нямецкага ўраду, і першае і галоўнае для яго з'яўляюцца інтарэсы федэратыўнай рэспублікі. І наколькі ў інтарэсах федэратыўнай рэспублікі сёння весці размовы з Лукашэнкам, гэта пытанне такое. І зноў жа, я не бачу праблемы з Лукашэнкам паразмаўляць. Калі гэта карысна, можна нават з д'яблам насамрэч паразмаўляць. Калі ўжо так ўжо у такім сэнсе. І той прынцып, які выкарыстоўвае Трамп, ён жа не самы дрэнны, што калі гэтыя размовы нешта даюць, можна размаўляць. Ні на кое ж гэта прынцыповае пытанне. Ну, зноў жа, напэўна, гэта мой погляд, дарэчы. Федэральны ўрад і канцлер Мерц, відаць, паколькі ён не размаўляе з Пуціным, і у яго іншы погляд, больш маральны погляд у гэтым сэнсе. У мяне такі больш рэал-палітычны, я б нават сказаў. Пытанне ў іншым, ці можна праз дыялог з Лукашэнкам чагосьці дасягнуць? Я думаю, што з Лукашэнкам можна паразмаўляць, але я ўпэўнены, што з ім немагчыма дасягнуць чагосьці на тых прынцыпах, якіх прытрымліваецца еўразвяз. Жадаеце спрацаваць амерыканскім пайсці амерыканскім шляхам? Так. Калі амерыканскі шлях вас задавальняе і вы лічыце гэта патрэбным, можна паразмаўляць, і у вас будзе пэўны поспех, бо Лукашенко зацікаўлены. Але тут трэба разумець, што магчымасці Лукашэнкі абмежаваныя, яны абмежаваны на амерыканскім напрамку, яны больш абмежаваны, яшчэ больш абмежаваны на еўрапейскім напрамку, і што важна, тыя пытанні, якія з'яўляюцца для вас ключавымі, вам тут Лукашенко дапамагчы не зможа. Лукашенко можа вам, не ведаю, мільён разоў паабяцаць, што ён у ніякім разе не дапусціць нейкай агрэсіі супраць Літвы праз тэрыторыю Беларусі. Альбо што ніколі беларуская армія не будзе удзельнічаць у нейкіх расійскіх ваенных авантурах. Паабяцае, можа нават быць упэўнены, што ён зробіць усё, каб гэта зрабіць. Але апошняе слова тут не за Лукашэнкам. Лукашенко у тых пытаннях, якія сапраўды з'яўляюцца ключавымі у інтарэсах, нацыянальных інтарэсах Германіі, як я разумею гэтыя нацыянальныя інтарэсы, ён не з'яўляецца тым чалавекам, з якім можна весці канструктыўны дыялог і дасягнуць патрэбных мэтаў. Я нагадаю усім нашим слухачам і гледачам, што варта подпісацца не толькі на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, але і на яго YouTube канал под назваю «Адкажам за свет». Спасылачка ёсць у апісанні да гэтага стрыма. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. На жаль, у нас сёння троху скарочаны выпуск. Спадар Александр спяшаецца. Я на завяршэнне не могу не спытацца ваша ацэнка коротко, можа быть, сітуацыю з тым, як Пратасевич закрыў YouTube каналы трох прапагандысцкіх каналаў телебачення лукашэнкаўскага. Вот это перастаўленне ложкаў с месца на месца, ну как бы Жука на месца міністра інфармацыі, Маркова на месца міністра культуры, куды міністр культуры халера яго ведае. Відаць, таксама як ён калісьці шесцёр груздзевых, як сабак, як яны сказали, выгнаў з прыёмнай, так і яго некуды папёрлі. Але ну і вот сітуацыя з Мельнікавай, новая інфармацыя. Вот короткі такі агляд ад вас, беларускіх унутраных таких 10 плётак, 10 шакуючых навінаў. Ну, калі вельмі коротко, Пратасевич аказаўся яшчэ той Жук. Так бы мовіць. Чалавек-катастрофа, ну што вы? Вось, так што я думаю, што Пратасевич, калі ён увогуле ў гэтай справе адыгрывае нейкую ролю, тык другасную, альбо нават яшчэ меншую, бо тыя тэксты, якія ён агучвае, тыя праграмы, якія ён вядзе, яны зацвярджаюцца на зусім іншым узроўні, і я, шчыра кажучы, нават не ўпэўнены, што ён сам гэтыя тэксты стварае. Гэта памылка гэтай сістэмы, яны не
зразумелі, калі сапраўды гэта прычына таго, што з імі здарылася ў Ютубе, яны просто не зразумелі, як працуе гэтая сістэма. Ну і ўвогуле іх паводзіны яны вельмі цынічныя. З аднаго боку яны пляжаць амерыканскія сацыяльныя сеткі, платформы і іншыя, а з другога боку вельмі актыўна выкарыстоўваюць іх для распаўсюджання антыамерыканскіх наратываў. Ну, зараз яны пабачылі, як можна насамрэч гуляць у гэтую гульню і якія могуць быць наступствы. Ці Маркаў за гэта страціў сваю пасаду? Ну, магчыма, што так, а магчыма, там зусім іншая гісторыя, бо мы ж не ведаем, за што знялі насамрэч Чарнецкага, чым ён так ужо Лукашэнку не спадабаўся. Так ці інакш, Маркаў па-ранейшаму ў сістэме гэтай застаецца, і, канешне, пасада ў яго не тая, на якой можна сябе праявіць, но я не думаю, што мы тут назіраем такі вось паступовы сыход яго з палітычнай сцэны. Я думаю, што ён на той ці іншай пасадзе яшчэ пэўны час застанецца, тым больш, што ён Лукашэнку відавочна падабаецца як менеджер і як прапагандыст. Што тычыцца Мельнікавай, мы маем, з майго пункта гледжання, справу з аператыўным мерапрыемствам, так званым Камітэта дзяржаўнай бяспекі, дзе адзін кіт, цяпер другі кіт, яны сочаць за рэакцыяй у публічнай прасторы, яны выкарыстоўваюць гэты кейс Мельнікавай, каб пашырыць канфлікты у дэмакратычных колах, і я думаю, што гэта яшчэ не скончаная гісторыя, што мы яшчэ нешта ў гэтай гісторыі пабачым. Пра лёс Мельнікавай я тут нічога сказаць не магу, нам яе не паказваюць. Гэта ідзе гульня з боку КДБ з гэтымі ўкідамі. Магчыма, будзе яшчэ нешта зусім сенсацыйнае, а можа і гэта і ўзнікне проста ў пэўны момант. Я думаю, што яны там самі ўрэшце рэшту ў Мінску пакуль не вырашылі, як яны з гэтай гісторыі будуць абыходзіцца. Яны сочаць. Вось першы этап, паглядзелі на рэакцыю, зараз другі этап, паглядзелі на рэакцыю, ну потым, напэўна, будзе трэці этап. Хутчэй за ўсё будзе трэці этап. Ну да, сапраўды, у выпадку з гэтымі прапагандыстамі мне больш за ўсё з рэжымам падабаецца сітуацыя, што рэжым, які рэпрэсаваў, закрыў і фактычна зрабіў усё, каб абмежаваць беларускія незалежныя СМІ, зараз крычыць пра свабоду слова, калі закранулі іх. Ну а што да Мельнікава, тут мне вельмі ўражвае, як зараз пішуць гэбісты розным актывістам дэмсілаў з прапановай аб супрацы, прапановай вярнуцца на умовах прадстаўлення інфармацыі, а заканчваюць гэтую сваю прапанову фразай пра тое: ну вон паглядзіце, як кейс Мельнікавай, вот там атрымалася, чаму у вас, але што там атрымалася, пакуль што как-то даволі складана сказаць. Дзякуй вялікі, спадар Александр. На жаль, сапраўды на сёння развітваемся. Яшчэ раз нагадываю пра YouTube канал спадара Александра «Адкажем за свет». Як правільна піша паначка, у Фрыдмана добрыя стрымы па суботах увечары. А гэта вось на гэтым канале, на які я ўсім раю падпісвацца, не забываючыся падпісвацца на Еўрарадыё. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.